Беларус згатаваў салату і атруціўся. Добра, што сваякі адмовіліся яе каштаваць. Дрон лятаў над Гомельшчынай, а пад ратамкай бегаў мядзведзь. З Расеі ў Беларусь не дазваляюць увозіць бензін, а ў Менскім парку пагрузілі ў аўтазак цэлы пікнік 18 чалавек. Таксама будуць судзіць Сергея Міхалка і чаго чакаць на валютным рынку. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Менску сёння сутыкнуліся грузавік і рэйсавы аўтобус. Паводле папярэдняй інфармацыі, 24-гадовы кіроўца грузавога МАЗу не ўлічыў дарожных умоваў, не справіўся з кіраваннем, выехаў на сустрэчную паласу і ўрэзаўся ў аўтобус МАЗ. У выніку пацярпеў 59-гадовы пасажыр аўтобуса. Яго шпіталізавалі. Кіроўцам абодвух транспартавых сродкаў і астатнім пасажырам медычная дапамога не спатрэбілася. На Мядзельшчыне 37-гадовы мужчына памёр пасля таго, як з'еў корань адной з самых атрутных раслінаў – вяхі ядавітай або цыкуты. Вядома, што мужчына вёў здаровы лад жыцця і захапляўся зборам лекавых траваў. Падчас прагулкі ўздоўж ракі ён знайшоў невядомую расліну, выкапаў яе корань, адчуў саладкаваты пах, палічыў бяспечнай і надумаў дадаць у салату. На шчасце, жонка і сваякі ад стравы адмовіліся, але мужчына з'еў яе сам. Ужо праз гадзіну яму зрабілася дрэнна, пачаліся млоснасці і сутаргі. Нягледзячы на выклік хуткай дапамогі, выратаваць мужчыну не ўдалося. Экспертыза пацвердзіла, што памёр ён ад вострага атручэння ядам цыкуты. Гэта адна з самых небяспечных раслінаў нашага рэгіёну. Сябры, калі ласка, есце толькі тыя расліны, у бяспецы якіх вы цалкам упэўненыя. Дзяржава для народу ці больш за ўтраіх не збірацца. У Менску міліцыя затрымала кампанію з 18 чалавек, якія адпачывалі ў гарадскім парку. Паводле словаў відавочцаў, сілавікі заявілі, што для такой імпрэзы патрэбны адмысловы дазвол. Усіх прысутных даставілі ў першамайскі РУС у аўтазаку. Перад гэтым у людзей забралі мабільныя тэлефоны. Паводле сённяшніх беларускіх мерак прамежкавы вынік яшчэ даволі траваедны. Людзей утрымлівалі ў аддзяленні каля 2,5 гадзінаў. За гэты час міліцыянты праверылі іх смартфоны. Пасля гэтага затрыманых адпусцілі, але перад вызваленнем, паводле іхных словаў, прымусілі падпісаць нейкі дакумент. Маладыя людзі ў сацыяльных сетках пішуць, што нават не ведаюць, што падпісалі, ды наіўна просяць парады ці звяртацца ім па дапамогу ў пракуратуру. У сацыяльнай сетцы Трэц у каментары пад подпісам пра гэтую сітуацыю набегла рэжымных ботаў. Яны пагражаюць аўтарам далейшым пераследам за быццам бы распаўсюд непраўдзівай інфармацыі. Таксама ўсяляк спрабуюць давесці, што затрыманая кампанія быццам бы ўжывала алкаголь. Менскі гарадскі суд 29 ліпеня пачне разгляд справы супраць музыкі Сергея Міхалка, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Працэс будзе завочным, паколькі Міхалок даўно не жыве ў Беларусі. 54-гадоваму Міхалку інкрымінуюць распальванне варожнасці і знявагу прэзідэнта. Пра тое, што Міхалок у вышуку ў Беларусі, сталася вядома ў студзені летась. Сергей Міхалок – лідар гуртоў Ляпіс-Трубяцкі, Брута і Дрэздэн. З 2015 года ён жыве ва ўкраіне, аб пратэстах на радзіме выказваўся неадназначна, аднак заявіў, што не будзе выступаць у Беларусі да поўнай змены ўлады. У 2020 годзе Владзімір Зяленскі надаў Міхалку званне заслужанага артыста ўкраіны. З пачаткам поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне спявак пераехаў у Эстонію. У Беларусі абмяркоўваюць магчымасць абмежаваць доступ непаўналетніх да сацыяльных сетак. Пра гэта ў эфіры СТБ заявіў дэпутат Мікалай Бузін. Паводле яго, чыноўнікі вывучаюць досвед іншых краін, дзе ўжо дзеюць або рыхтуюцца ўзроставыя абмежаванні для карыстання сацсеткамі. Разам з тым, Бузін мяркуе, што жорсткія забароны могуць быць неэфектыўнымі, бо сучасныя падлеткі лёгка знаходзяць спосабы іх абысці. Таму, маўляў, трэба дзеяць асцярожна і не прымаць паспешлівых пастановаў. Магчымыя абмежаванні варта ўводзіць паступова, выпрацаваўшы зразумелыя правілы і механізмы іх рэалізацыі. Што гэта могуць быць за механізмы і правілы, Бузін не паведамляе. Паводле яго, у Аўстраліі, у якой падобны закон быў уведзены першым у свеце, ужо дакладна кажуць, закон не працуе. За апошнія 5 гадоў колькасць навучэнцаў у прафесійна-тэхнічных вучэльнях вырасла больш як на 17%, а ў каледжах амаль на 9%. Адначасова агульная колькасць студэнтаў ВНУ скарацілася прыкладна на 9%. Паводле Міністэрства адукацыі амаль палова выпускнікоў 9 класаў цяпер выбірае каледжы, а да 2030 года ўлады хочуць яшчэ павялічыць гэты паказнік.
Колькасць бакалаўрыянтаў і магістрантаў скарацілася ў 4 і катастрафічныя 390 разоў адпаведна. Прычыною называюць быццам бы высокі попыт на рабочыя прафесіі. Аднак эксперты звязваюць гэтую тэндэнцыю перадусім з вострым дэфіцытам працоўных рук. Паводле банку вакансій у Беларусі не стае каля 132 тысячаў работнікаў. Намеснік прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету Андрэй Лаўрухін мяркуе, што дзяржава імкнецца як мага хутчэй закрыць гэтыя вакансіі, фактычна падштурхоўваючы моладзь да прафесійнай адукацыі. І тут выспявае праблема. Калі прыярытэт аддаваць падрыхтоўцы рабочых кадраў, то ў будучыні Беларусь можа сутыкнуцца з недахопам інжынераў, навукоўцаў ды іншых высокакваліфікаваных спецыялістаў, што запаволіць тэхналагічнае развіццё краіны. У сваю чаргу былы дыпламат і выпускнік магістарскай праграмы ў Гарвардзе Павел Слюнкін не выключае, што пакуль свет ідзе шляхам рабатызацыі, цалкам можа здарыцца так, што якраз уменне працаваць рукамі будзе прыносіць больш грошай. Практычныя навыкі, магчыма, здолеюць даўжэй забяспечыць чалавека працаю і сталым заробкам без рызык. Падрабязнасці на belsat.eu. Расійскі рубель на мінулым тыдні прыпыніў падзенне, а разам з ім і беларускі. Паводле экспертаў, цяпер сітуацыя на валютным рынку будзе залежаць ад пастановаў цэнтральных банкаў ЗША і еўразвязу датычна адсоткавых ставак. Калі яны застануцца без зменаў, істотных ваганняў курсаў чакаць не варта. За тыдзень долар у Беларусі падаражэў амаль на 0,7% і цяпер каштуе 2 рублі 90 з паловай капейкі. Еўра таксама вырас у цане да 3 рублёў 31 капейкі. Найбольш умацаваўся кітайскі юань. Эканамісты адзначаюць, што цяперашняе ўмацаванне расійскай валюты можа быць часовым. Ужо ў ліпені можа аднавіцца трэнд на яе аслаблення, а разам з тым і аслаблення беларускага рубля. Гэтымі выходнымі на кантрольна-прапускным пункце Каськова-Клюкіна на расійска-беларускай мяжы упершыню не дазволілі ўвесці бензін з Расіі ў Беларусь. Пра інцыдэнт паведамляе магілёўскі тэлеграм-канал mayday.team. Расійскія памежнікі патлумачылі, што ў Расіі дзейнічае забарона на вываз паліва за мяжу, таму ў дадатковай каністры мусіць быць не больш за 10 літраў паліва. Пры гэтым вываз бензіну і дызельнага паліва з Беларусі ў Расію не абмежаваны, што ўжо прывяло да дэфіцыту ў памежных раёнах, заўважаюць магілёўскія праваабаронцы. Праблемы з палівам найбольш крытычныя на трасе Санкт-Петербург-Полацк. На тэрыторыі Расіі заправіцца можна толькі да гораду Луг. Далей у Пскоўскай вобласці паліва няма нідзе. У Невелі ні бензіну, ні дызелю няма ўжо 5 дзён. Сітуацыя робіцца горшай пры набліжэнні да расійскай сталіцы. Mayday звяртае ўвагу, што мінулыя выходныя адзначыліся вялікімі чэргамі на расійска-беларускай мяжы. На КПП «Чырвоная горка», гэта траса М1 Менск-Масква, людзям даводзіцца чакаць да 5 гадзінаў. Тым часам украінскія беспілотнікі лютыя даляцелі сёння да Омскага нафтаперапрацоўчага заводу, што месціцца за 2000 кіламетраў ад фронту. Гэта найбольшы ў Расіі нафтаперапрацоўчы завод. З'явіліся відэа з пажарамі на яго тэрыторыі. Напярэдадні над Гомельшчынай ізноў заўважылі беспілотнік. Паводле выдання «Флагшток», недзе без чвэрці на 7-ю жыхары Добружскага раёну бачылі ў небе чорны дрон з трохкутным сілуэтам. Яго палёт суправаджаўся гукам, падобным да працы мапеднага рухавіка. З папярэдняй ацэнкі гэта мог быць расійска-іранскі ударны беспілотнік тыпу «Шагат», які ляцеў атакаваць Украіну. Паведамляецца, што дрон заляцеў даволі глыбока ў паветраную прастору Беларусі і рушыў у паўднёва-заходнім кірунку. Між тым вядома ўжо пра 12 кіяўлянаў, загінулых у выніку сённяшняга ракетна-дронавага ўдару расейцаў па ўкраінскай сталіцы. Яшчэ 49 атрымалі раненні, сярод іх ёсць дзеці. Найбольшыя разбурэнні зафіксаваныя ў Дарніцкім, Падольскім, Галасіўскім і Абалонскіх раёнах сталіцы. Расейцы цэлілі проста ў шматпавярховыя жылыя дамы. Ратавальнікі працягваюць разбіраць завалы і шукаць людзей, таму колькасць ахвяраў можа павялічыцца. У Менскім раёне зноў заўважылі мядзведзя. Драпежнік выйшаў на прасёлкавую дарогу паміж Ратамкаю і Крыжоўкаю. Фота ў садсетцы Трэц апублікаваў жыхар Менску. Адметна, што гэтае месца папулярнае сярод дачнікаў, раварыстаў і тых, хто гуляе ў лесе з сабакамі. Таму навіна выклікала шырокае абмеркаванне. Многія прызнаюцца, што занепакоеныя, кажуць,
Раней сустракалі тут ласянятаў, аленяў і зайцоў, але не мядзведзяў. Некаторыя ўжо пішуць, што будуць больш асцярожна планаваць паездкі ў гэтыя мясціны. Частка карыстальнікаў засумнявалася ў сапраўднасці здымку і выказала меркаванне, што ён мог быць створаны штучным інтэлектам. Аднак аўтар допісу сцвярджае, што фота сапраўднае. Дарэчы, адна з найбольш небяспечных сустрэчаў з мядзведзем адбылася ў вёсцы Лясковічы Шумілінскага раёну ў чэрвені. Мясцовы дачнік Аляксей сутыкнуўся з мядзведзем падчас ранішняй прабежкі. Паводле яго слоў, звер зацікавіўся і пабег за ім. Мядзведзя спужаў выпадковы аўтамабіль, кіроўца якога, убачыўшы сітуацыю, пачаў сігналіць. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.